Працягваем выпуск. Вясна прыйшла, а з ёю і веснавыя клопаты для аграрыяў. Стан сельгастэхнікі і тэхналогіі сяўбы ў Баранавіцкім раёне абмеркавалі прадстаўнікі аграсектара чатырох паўночных раёнаў вобласці. У выязным семінары ўзяў удзел і намеснік старшыні Брэсцкага аблвыканкама Мікалай Токар. Кіраўніцтва Баранавіцкага, Ляхавіцкага, Івацэвіцкага і Ганцавіцкага раёнаў, спецыялісты аграсектара сабраліся ў аграгарадку «Мір». Пытанне на парадку дня адно – арганізацыя веснавых палявых работ. У першую чаргу гэта гатоўнасць тэхнікі, забеспячэння гаспадарак мінеральнымі угнаеннямі і палівам, вырашэнне кадравых пытанняў. Трудности есть, но все зависит от того, кто управляет процессом. Всегда выход есть. Деньги у нас, они в каждом хозяйстве имеются, но они сегодня на ферме, они сегодня на поле. Мы, в свою очередь, со стороны облисполкома приняты решения по оказанию содействия и помощи сельхозпредприятиям. Выделены финансовые средства на ремонт и техники, выделены финансовые средства на техническое обслуживание тракторного парка, энергонасыщенных тракторов, на приобретение масел, фильтров, вот, для того, чтобы подготовить эту технику. Выделяются финансовые средства на удобрения. У якасці прыкладу аграгарадок «Мір» абраны не выпадкова. Тут усё гатова да сяўбы. Машынны двор – аснова любой гаспадаркі. У «Міры» сёлета набыта больш за 15 адзінак новай тэхнікі. Камбайны, трактары, пагрузчыкі. Астатняя тэхніка адрамантавана і мадэрнізавана. У майстэрнях, бытавых памяшканнях створаны неабходныя ўмовы для працы і адпачынку работнікаў. На палях гаспадаркі ўжо прыступілі да сяўбы шматгадовых траў. Неабходна па максімуму выкарыстоўваць цяперашнія умовы надвор'я, кажуць спецыялісты, і вільготнасць, і ападкі, і тэмпературны рэжым. Барановский район готов уже к весенней посевной кампании. Это у нас имеется азотное удобрение, заключены договора на элиту, зерно, на картофель. Сейчас мы начинаем вот такие работы, как боронование сенокосов и пастбищ, значит, внесение подкормок, ну и подсев многолетних трав. Своечасовы пачатак вясновых палявых работ, іх якаснае выкананне – залог будучага добрага ўраджаю. Задачи перед аграрным сектором Брестчины сегодня очень высокие. В первую очередь мы должны собрать без малого 1 700 000 тонн зерна в текущем году, обеспечить животноводство кормами, не менее 27 центнеров заготовить на зимнестоловый период, 38 центнеров в целом по году на каждую условную голову скота. Главное – направить в правильное русло сегодня специалистов наших и руководителей, что ждать уже некогда, надо идти, время пришло, надо работать и работать на урожай нынешнего года.